У Віцебску адкрываецца 28-ы міжнародны музычны фестываль імя Івана Салярцінскага. Сёлета форум парадуе аматараў класікі не толькі выступленнямі знакамітых выканаўцаў, а і новымі звесткамі пра сусветна вядомых музыкаў і кампазітараў. Пачаўся міжнародны фестываль з навуковых чытанняў, якія прысвечаны мастацкаму асяроддзю Івана Салярцінскага. Амаль усе даклады прымеркаваны да 110-годдзя з дня нараджэння Дзмітрыя Шастаковіча і распавядаюць пра глыбінную філасофію жыцця і творчасць музычнага генія. Семья Шостаковича не оставляет нас, так сказать, своим вниманием не обделяет. И в этом году уже второй раз к нам приезжает Дмитрий Максимович Шостакович со своей очередной персональной выставкой. Это, я считаю, огромнейшее событие. Это и, конечно же, наш куратор, наш друг, который непрестанно всегда помогает, следит за успехами нашего фестиваля, это Дмитрий Иванович Соллертинский. И вот этот феномен, когда два имени были в начале у истоков, да, Иван Иванович и Дмитрий Дмитриевич, вот этот мостик исторический, он продолжается. И это вот, на мой взгляд, это дорогого стоит. 28-ы міжнародны музычны фестываль імя Івана Салярцінскага пройдзе ў Віцебску з 2 па 13 снежня. На віцебскіх пляцоўках сваё майстэрства прадэманструюць піяніст з Ізраіля, фартэпіяннае трыа з Латвіі, расійскі музыка і кампазітар Мікіта Мдаянц і мінскі ансамбль салістаў «Класік Авангард».